Центральный регион поширяет сотрудничество с Паўднёва-Африканской республикой. Об этом сегодня домовились керовник Минской области и премьер провинции Фристейт подчас перемов у Аблвыканкаме. Паўднёва-Африканский бок особливо затекавлены наладить сотрудничество в сферах будаўництва, сельской господарки и эдукации. Сегодня мы зацікаўлены пашыраць узаемадзеянне з Мінскай вобласцю ва ўсіх сферах. Асабліва нас цікавіць будаўнічае. У першую чаргу ўзвядзенне шматпавярховых дамоў. Яшчэ адзін аспект – сельская гаспадарка. Мы імкнёмся палепшыць вытворчасць мясамалочных прадуктаў. І ваша краіна гатова падзяліцца гэтым вопытам. Таму мы актыўна адпраўляем нашых студэнтаў вучыцца менавіта ў беларускія ВНУ. Беларусь і Паўднёва-Афрыканская Рэспубліка на розных кантынентах. Аднак у нас шмат агульнага, яшчэ з часоў СССР. Большасць кіраўнікоў нашых ведомстваў вучыліся ў вашай краіне. Я лічу, беларуская адукацыя – адна з лепшых у свеце. Вам ёсць, што нам прапанаваць. У сваю чаргу мы таксама гатовыя ісці на супрацоўніцтва. Визит делегации Паўднёва-Африканской Республики будет должиться 3 дні. Бизнесмены самого горячего континента уже наведали шерах перепрацовчих и сельскохозяйственных предприемств в Минской области. А сегодня они познакомятся с эдукационной сферой.